У Магілёўскай вобласці амаль 11800 шматдзетных сем'яў, дзе ёсць дзеці школьнага ўзросту, а іх больш за 22 тысячы. Для збора ў школу дзяржава выдаткоўвае ім адначасовую матэрыяльную дапамогу. Выплаты пачынаюцца з 1 жніўня і складаюць на аднаго дзіця 30% пражытковага мінімума. У Камітэце па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Магілёўскага аблвыканкама паведамілі. Для аказання дапамогі школьнікам са шматдзетных сем'яў у Магілёўскай вобласці выдаткавана больш за 3 мільёна рублёў. І до 15 жніўня грошы паступяць на базавыя рахункі сем'яў.